У різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. П'ята серія «Гузик Лятуса». Нешта тырчыць з-пад аблокаў. Што? Гэта Эйфелева вежа, сімвал Парыжа. Пікулік, што гэта? Нейкая піраміда ці што? Я здагадаўся. Гэта эксклюзівная яма цмока. Добра уладкаваўся тутэйшы цмок. Жыве сабе пад шклом у самым цэнтры. І мясцовыя прынцэсы самі пхаюцца яму ў яму. А свірык, гэта ўваход у Люр. Вялікі музей. Ай, оячки, Пікулік, што яны там робяць? Прадзед меў рацію. Парыж – горад кахання. Як файна! Так падарожнічаць я гатовы хоць усё жыццё. Ну добра, добра, вяртаемся на зямлю. Мы ж прыляцелі па складнікі да дэгіпсатара, які ўратуе скерку і жагеўку. У нас ужо ёсць волас лічы рэпы, люстра гномаў, луска нікса. Не зануджвай, я памятаю. Тут мы шукаем Гузік Лятуса. О! О, здаецца, хтосьці пераязджае. Палачка-шукалачка ўжо не рухаецца. Тыя дзядзькі з шафай, гэта лятусы? Такія вялікія, і як выглядаюць тыя лятусы? Лятус – гэта малы дамавік. Ён апякуецца дзецьмі і не змяняе месца жыхарства. Калі дамавік, значыць, у кожным доме павінен быць. Толькі ён не лядоўня, і калі ў доме няма малых дзяцей, ён засынае ці нешта такое. Дык усе навакольныя лятусы спяць? Трэба пачакаць, недзе паблізу павінна жыць нейкае дзіця. Спадарыня Легран, гэты хлам з гарышча? А з гарышча ад балябуджу засталося, вы іх помніце? У іх было пяцёра дзяцей. О, Софі, нарэшце. Я спазнюся. Я ўжо тут. Ой, памажыце! Прышпіліся. Куды ты едзеш? На вакзал. Ты забыла, што сёння вяртаецца мама? Ужо сёння? Ай-ой. Тата, прашу цябе, спыніся, я забыла шытак. О, не. Софі, мы сапраўды спазняемся. Ужо йду. Супер. Уля-ля, ну і корк. Софі, едзь лепш на метро. Выдатна. Не забудь, табе выходзіць на станцыі Бастыя. Ага, пакуль тата. Дзіўна, яна ніколі не любіла ездзіць на метро. Гэтая дзірка ў зямлі, далі бог, яма цмока, я туды не пайду. Ой, свірых, чаго ты? Гэта ж уваход у метро. Калі людзі ездзяць на метры, дык на чым ездзяць лісавічкі? На сантыметры? Сакрэблю. Ой.
Калі ласка. Бастилія праз два припинки. Хай на музон! Увага! На перон прибиває тягнік у напрямку Кретея і префектюр. Яна заблизько стоїть. Зараз упаде на рейки, ловіть її! Ай, мій заплечник, отпусти! Ей, злодій! Ай, оєчкін цмок, я ж казав! Отпусти! Який цмок? Гэта пожилая жанчына. Тутэйшыя бабулькі нейкія ваяўнічыя. Дзякуй. Эй, аддай мой заплечнік. Стаяць! Пардон. Нейкая пудзіла з палак хацела адабраць заплечнік у дзяўчынкі. Пудзіла з палак? Нонсенс. Якая дзяўчынка? Нічого не разумею. А гэта хто згубіў? Утёк. Я знайшла толькі плюшавую цацку. Вышай, вушай, не плач. Заявіш пра гэта паліцыянту, не праблема. Што ты можаш ведаць пра праблемы? Я ж лесавічок. Праблемы мая спецыяльнасць. Толькі не ў паліцыю, яны паведамяць маім бацькам. Я згубіла ўлюбёны пярсцёнак мамы. Нядаўна бачыла падобны ў адной краме і хацела яго выкупіць. Але цяпер у мяне не хопіць грошай. Бо частка засталася ў заплечніку, а яшчэ я школу прагуляла. Вось так ты можаш зарабіць на пярсцёнак. Лятус? Які файны ў цябе нос, гэта гузік. Ты сапраўды жыў у той старой шафе ў нас на гарышчы, так? Дык запрашаю маю шафу. Я ахвотна знайду там для цябе месца. Мерсі, Маку. То бок вялікі дзякуй. Станцыя Бастылія. Мы выходзім. Ай-ёй. Мапа на рэйках. І ягіня рассыпалася. Стаяць! Спыніцеся! Чары-мары акуляры. Я тут лёгкія выплёўваю, а ты махаеш лыжкай і па справе. Гэта несправядліва. Што гэта было? Пудзіла з палак? Як пра такое напісаць у рапарце? Гэта лятус? Я і не ведаў, што асвіжак такі танцор. Пардон, пардон, раступіцеся. Што гэта тут за паказы? Гузік падказвае мне, што ў нас будуць праблемы. Я знікаю. Я збіраю грошы з высакароднай мэтай. Ты надта малая, каб працаваць у метро, і пэўна павінна быць у школе. Ідзем у камісарыят. Але савічкі не надта малыя, каб працаваць. Ты аглядай бліскоткі, а я пайду. Лятус, якая сустрэча? Уля-ля, аддай мой зніка гузік. Гэта твой гузік? Уі, а навошта вам гузік, лятуса? Ён нам вельмі патрэбны, бо без яго нам не зрабіць дэгіпсатара, праўда, ягіня? Момант, я не магу аддаць вам свайго гузіка, бо не змагу знікаць. Ці гэта ягіня, моншары? Даруй, але гузік мне яшчэ спатрэбіцца. Ах, гэтыя вочы, на кангрэсе чараўніцаў ты была такая прыгажуня. Мы на месцы, заходь. Я сапраўды не вінаватая, што той музыка скраў мой заплечнік. О, гэта ён. Ах!
Воля. Софи. Дачушка. Мама, тата. Дачушка. Позвонили на номер тати, що знайшли твій заплечник у злодія, якого схапили у метро. Что? Ну ладно, теперь твоя черга. Покажи, что у твоим заплечнику. Ты так низко упал? Крадешь цацки у детей? Громадянин начальник, вы что? Я злодей с принципами. Коли мы уже зберем все складники до гипсатора, я вернусь и створю танцевальную группу. У меня не будет часу, мы чекаем нового жихара. Софи устешится. Пригоже мы ей купили перстенок. Пригоже. Мы разом на его зарабили. Але я кажу про гузик лятуса. Вуаля, покинь его себе, моншери. Вам теперь не хапая ковалка снегопечего кабаутера с Голландии. Мы летим у Голландию? Уи. Сподяюся, нам не доведется змагаться с ветраками. Адью. Пока.